Вот это молодожены, которые танцуют. А вот так они целуются. Чмоки-причмоки. Есть у нас такое выражение, да? Ад самага прымітыўнага да чагосьці надзвычай мудрагелістага, чаго толькі няма сярод творчых кампазіцый пінскага рамесніка, члена клуба «Палескія майстры». У кожным прадмеце творца бачыць цікавую ідэю. Непрыкметныя галінкі ў яго сапраўды залатых руках ператвараюцца ў шэдэўры драўлянага мастацтва. Получилось так, что это стало моим увлечением и хобби, и в конце концов смыслом жизни. Делать что-то. Очень талантливый человек, мастер своего дела. Просто человек, который это делал, он делал от сердца. Паэзія дрэва і нажніц стварае такі вось цуд. У маіх руках самабытная работа пінскага народнага майстра Сергея Суворова. Ягонай творчасці, ад якой выпраменьваецца асаблівае цяпло, прысвечаны чарговы выпуск спецыяльнага праекту тэлеканала «Пінск» «Палеская скарбонка». Шароўная вялікая прырода, яе адзінства велічны пралог, ды ёсць у разуменні перашкода, прырода пэўна, і тварэц, і Бог. Дрэва, як магутны сімвал прыроды, увасабляе жыццё і мужнасць. Такія матывы здавён ляглі і ў аснову апрацоўкі дрэва. Гэты напрамак займае значнае месца ў гісторыі мастацкай культуры палешукоў, якая прайшла шматвекавое развіццё ад метак зарубак, простых контурных драпін і выемак да складанай ажурна-рэльефнай і скульптурнай разьбы. На працягу стагоддзяў драўлянае рамяство ўдасканальвалі народныя і прафесійныя майстры, мастакі і дойліды, ствараючы свой самабытны стыль. Свая стылістыка ёсць і ў сучасных народных майстроў, сярод якіх пінскі разьбяр-самавук Сергей Сувораў, да якога мы завіталі ў госці на атмасферна абсталяваны балкончык. На працягу 15 год творца рэалізуе тут свае драўляныя фантазіі. Веточки, она была грубая, неинтересная, весь материал даже не очень качественный. Но вот мне же дали ее в руки, и я не мог ее бросить. Вот что актуально. Валялось. Работы фактически никакой. Все это, видите, природой сделано. Только подчеркнуть, найти старую такую же доску, сколько лет, сколько это, оно почти одинаково. Все соединилось. Усё злучылася і пераплялося ў свой час у жыцці Сергея Васильевича. І спорт, і творчасць, і любоў да традыцый народных рамёстваў. За плячыма школа, дзіцячыя і юнацкія спаборніцтвы, армія, брэсцкі педінстытут, па размеркаванні праца трэнерам па вольнай барацьбе ў родным Пінску, захапленне разьбой. Яскравае актыўнае жыццё змяніла хвароба і пенсія, але гэта не стала праблемай для нашага героя. Хутчэй наадварот, ён змог усё выдатна знітаваць, стаць актыўным членам Пінскай гарадской арганізацыі беларускага таварыства інвалідаў і нават перамагаць на розных турнірах. Адным словам, добра жыць, не то жыць. Стала больш вольнага часу, а таму ў жыцці былога атлета пачала панаваць творчасць. Пошло на разные настроения. Начало попадаться разные люди, разный материал. Ну, во-первых. Во-вторых, появился конкретно какой-то интерес. Вот с интернетом подружился, с художником подружился, а у них, естественно, воображение большое, картинки разные, смыслы разные. Понравилось, начал делать. Спартыўны запал Сергея Суворова паўплываў на яго далейшы творчы стыль, на мастацкі густ, такі неардынарны, далікатны і глыбокі. Дынаміку, ігру характараў нельга не адзначыць у шматлікіх працах народнага ўмельца. Юмор. Но этот юмор похож на правду. Он кто-то с горочки спустился. Это милый ко мне идет. Но если не милый, на лыжах катается. Сейчас же вот и женщин, по-моему, кто-то там. Он для меня это фристайл. Фристайлист. Я его не закреплял. Он у меня съемный. Это была цельная ветка. Я тут ничего не придумал. Просто как шла она, просто постарался убрать лишнее. А получился такой комик. Он даже веселее получился.
вучыўся. Майстар досыць доўга выношвае ў душы кожны вобраз, перш чым увекавечваць яго ў матэрыяле. І як заведзена ў сапраўдных спартсменаў, барцоў, дамагаецца пастаўленай мэты. Пра кожны самабытны экспанат аўтар расказвае з асаблівым натхненнем. Сделана картинка из фотографии. Такое действие, я говорю, не прием, а действие борцы производят часто, особенно в юношеском возрасте. Или вот если смотреть бои без правил, то вот это действие они часто берут и производят. Понравилось, решил попробовать. Лица получаются такие, как тебе сказать, живые. То есть видно какой-то характер. То есть он видит то ли стремление, то ли что. Я даже поражаюсь, что всю жизнь почему-то я отдал спорту, был фанатом этого дела. Даже когда, помню, где-то в 8-9 классе сделали аппендицит, я не выдержал положенные 7 дней там, а на 5-й или на 4-й пришел в спортзал. И меня просили посидеть на скамеечке, только не лезть. Ну, куда в моем возрасте сидеть на скамейке? Я на ковер, и хоть и орать, хоть на коленках ползать, но быть участником этой жизни, тренировки. Ну, фанатизм был. Кватэра Сергея Суворова літаральна свеціцца творчасцю і нагадвае свой асаблівы музей, фонды якога налічваюць сотні драўляных экспанатаў, выразных вобразных работ, якія ўражваюць пранікнёнай фантазіяй мастака. Усё зроблена з любоўю і майстэрствам, заснавана на бессмяротным прынцыпе. Показать, убедиться, что ты бесценный, что ты можешь это сделать. Са сваімі драўлянымі шэдэўрамі Сергей Сувораў аб'ездзіў шмат еўрапейскіх гарадоў, быў удзельнікам і пераможцам творчых фэстаў у Пінску, Віцебску, Маскве, Кіеве, Бярдзянску, Днепрапетроўску, Лодзі і не толькі. Драўляная магія Сергея Суворова заснавана на сухіх галінках, каранях і нарастах ліставых, так званых дамашніх парод – вішні, яблыні, слівы, грушы, абрыкоса. Дакранаючыся да дрэва, рука майстра пакідае свой непаўторны след. І ён пастаянна нешта выдумляе, нешта заўважае нават у самай несамавітай рэчы. Гаворыць, што прыгажосць ёсць ва ўсім на свеце. Важна яе ўважліва разглядзець. Апошнім часам майстар захапіўся новымі для сябе напрамкамі дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Все это покрашено, все это соединено. Вот это куплено. Многие даже не знают, как она называется. Ситочка для чая. Носик похожий. Не мучиться не надо. Проволочку купил, загнул ножки. Неаккуратно, дешево, но сердито, правда? А если сюда добавить профессионального работника, который работает именно по лампочкам, кузнечик, божья коровка, все, даже комара. Адмысловыя работы Сергея Суворова на свае вочы можна пабачыць на штотыднёвым свяце выходнага дня, гарадскім творчым праекце «Пінская пешаходка», дзе пад адкрытым небам пануе мастацтва і фантазія ва ўсёй сваёй разнастайнасці. Своеасаблівы фестываль аб'ядноўвае рамеснікаў і артыстаў, прафесіяналаў і аматараў. В Пинске очень много талантливых людей. И я хочу сказать, что вот это вот движение ремесленников сейчас очень много. И мы очень рады тому, что приходят все новые и новые таланты, показывают настолько разные всевозможные направления, которые мы даже сами для себя открываем. Мы этим и гордимся, в общем-то. Среди этих людей, конечно же, и Суворов Сергей Васильевич, который очень талантливый человек, мастер своего дела, множество, масса изделий, которые произведения искусства можно считать. Очень красивые вещи делает. Гордимся своими мастерами, своими людьми, своими пінчанамі. Каларытная імпрэза і талент героя нашай перадачы стаў сапраўдным адкрыццём для жыхаркі Чэхіі, ураджэнкі Пінска Святланы, якая летась прыехала на малую радзіму. Па яе словах, нельга прайсці міма такіх шыкоўных экспанатаў.
Мне вот почему-то вот это припомнило вот наше старинное Полесье. Вот мне припомнило наш древний род. Это очень оригинальная миниатюра. Очень оригинальная миниатюра. И в этих трех образах вот мне показалось, я бы сказала бы, мужество. А еще обратите внимание, что здесь еще оно в сердечку. Вот, в сердечко, то знамена, что просто человек, который это делал, он делал от сердца. У меня глаза северных цветов. При виде этого у меня всегда будет хорошее настроение, хорошая улыбка, да. И я буду себя чувствовать очень хорошо, а самое главное, я буду помнить мою родину. Драўляная магія Сергея Суворова нібыта прыцягвае людзей. Тут хочацца ўспомніць вечныя і магутныя словы Сакрата. У кожным чалавеку ёсць сонца, толькі дайце яму свяціць. Вось і фантазіі Сергея Васильевича Суворова выразна зяюць на небасхіле палескіх умельцаў, сапраўды кранаючы да глыбіні душы сваім светам і цеплынёй усіх і кожнага.